Здоров! Уже 2 разы дождь починаўся, пакуль я подвязывал. Вы просто поглядите, якая прыгажосць. Калі хто з вас скажа, што гэта мінімум не здабытак мастацтва, то я вам не ведаю, я уан патэлефаную. Ля. А гэта нейкі марненькі. Это нейкі марненькі, это высаджаны. Это не Катин, это магазин. Бачите, гэта спатрэбілася штука, что я купляў для плитки. Аля! Дурея малая. Бясконца дурея. Шибы она уже выросла. Так пэўна все эти бацькі про своих детей говорят. Шибы она уже выросла. Так, ну шо? Ну, глядите, ля, оу май. Не дай бог, кто что хоть слово кепское скажет про мои помидоры. Аля, чаго дуреешь? Глядите, якія нарыла ямы. Роўніка под сябе, яна сюды укладывается. Вот бачите, вот, например, это рытвина, это под хвост, это 2 лапки кладутся, да, Аля? А что за ануча принесла? Так просто ковдра накрываться, ці шо? Алька, ну, шмэня малая. О, зноў грыбны дождь пайшоў. Што за надвор'е дурное? Гаспадарства зноў спытае, што ён выдумляе. Так, ну-ка, что тут? Разбираю ды палю. Учора крыху попаліў. Спачатку паздымаў з гэтай часткі шыфер. Ой, шыфер. Хай будзе. Это ў гаспадарцы справа вельмі карысная. Давайте наверх злазім, паглядзім. Не скажу, что там суперник, конечно, на гарышчы клад, але так, трохи пилую, частками выкидаю. Что маем? Ой-ой-ой-ой. Одно, что, бачите, калі тут на хутары не было сельской мацоўні, я тады не ведаю. Я тады не ведаю, навошта гэта ўсё. Ха-ха, штанга. Тупо штанга. Глядите, это першабытная штанга. Ось вам драўляныя блины. Мацоўня на хутары у Абрамовича. А? Гучыць? Моц. Ладно, что ёсць яшчэ? Я, конечно, скажу, что это парык Аллы Борисовны Ники. Але ж гэта цацка. Не цацка, это, але цацка, не, почекай. Ось. Тут, певно, вочы были. Ось такая жудасная рэч. Так, тут абутак. Ну, тут ж інвалід вайны жыў. Там абутак такі ортопедычны. Там нейкі стеллажик. Ну, розныя такія приблуды. Столичное нечто. Нечто супер такого. Кошики. А вот, слухайте, нават неблагие кошики. Там я бачу дрот. Ну, певно, нейкі олов'яны, напевно. Ну, розне, короче, говно, ничего корыстного, супер. Чего супер корыстного? Так что будем протягивать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Что у нас тут такая? Шифер. Ну и дранку. Дранка добра горить, так что зараз ось. Ой, ось гэта. Крыху поскидал зараз. Попалю. Палить треба по крысе, потому что хватается оно моцно и, ну, и занадто хутко разгорается, что спалюешь всю вёску. Что, да, тут помыться, тут, конечно, есть свои питания. Ну что? Идите. Ой, а где строха? Куда поделась строха? Ну, троху разобрал. Уже почал валить, коли опошнил. Бачите, я не бачу. Вы бачите, не бачите, мне солнце лучше заминаю. А, бачите, вот это. Частка. У той бок я повалить не могу, потому что там уже кветки. И, ну, короче, там уже туда нельзя, там у бок дома. А внутрь я хреновато валится. Аля! Психичная малая. И хотел уже допиловать, и бензинка скончился. И уже у вечера я... все. На все не хопит. Водички себе нагрел. Ой, бачите. Она хутенько нагрелася. Она, до речі, у шланзі ще нагрівається за день. Шланг довгий, який, наприклад, веде до огорода. І вона ж, вода там застається, тому що клапан стоїть на помпі зворотний, тому вода застається у системі.
Гэта пакуль. Я потым буду перарабляць, каб вода схадзіла, каб да зімы. Дык што, яна вельмі хутка награецца, і нават я вам скажу, што можна цэлае вядро набраць спакойна, яна ж такая ж гарачая. І ў хат таксама, там, канешне, не карацей ідзе шланг, але ж таксама крыху вады, яна таксама награваецца. Такі вось натуральны падагрэў. Это самае. Так што ўсё. Палю. Бачыце? Пакрысе палю. Гарыць імгненна, таму пакрысе. Можна, канешне, цэлымі кавалкамі дах туды закідваць, але ж тут так спякота такая, ведаеце, горача, ўсё сухаватае, так што не трэба рызыкаваць. Пакрысе на сваім вогнішчы дапалю. Ну і всё. Так што заўтра буду... не заўтра, у прынцыпе, як атрымаецца, пачну далей. Паскідваю адтуль усё, што там наверху. І буду пачынаць думаць, што гэтымі збярвеннямі рабіць, іх неяк сартыраваць, штось куды кладваць, якімі памерамі іх рэзаць, таму што, конечно, можна сказаць, захоўвае такія, як ёсць памерамі, так вы паспрабуйце, 4 метры па 4 метры даўжынёй бервяно, я рада не дам проста яго, іх цягаць туды-сюды. Адно можа быць, неяк перацягнуць, а паскладваць адно на адно, не, вы што. Так што прыйдзецца рэзаць, я вось думаю, пакуль, можа метры па 2, там з добрых, а потым з іх што буду складваць. Лего, карацей, буду займацца. Ну шо, здароў. Сёння у нас серада? Да, серада. Что я надумал? Дождь идет, от раницы дождь, сильный день, уже 2 годины дня, а там еще капает. И что я думаю, можно пришел час уже запуговать. Мне подается, что это треба было сделать давно, але ж ничего страшного. Як есть. Дадите. Пропустил и... Лучше от дверцы. Не, нормально. Нормально. Змывається. Так, дык что? Я думаю, что зараз треба тоді навесить бадягу. Фуга, у меня ж есть, я же набывал еще тыдні 2 тому. Да и покуль там все равно дождь, это самый хлев не разобрать, так буду тогда зараз тут залепливать. Первый раз буду лепить, особенно и плитку класть, так что будем глядеть, что отрывается. Нечто я натер. У сенсі, натёрку, затирку зробив, не ведаю. Як вона виглядає, може вона більш жижоватая повинна бути. Это, конечно, хрен ведает. Ну давайте будем это самое. А что это такое? Застались это самое. От этих крючков желтых. Ну все нормально обломались, а вот это нечто. Ну, давайте пускать. Цікаво, конечно, цікаво, як это буде виглядати. Я поглядів, як это в ваших ютубах роблять. Там я поглядів, може таки, що шпатель, ніка шпателями великовато. Короче, я дайте повні просто закладують. Потім ось так збирає. І знову закладує. Нечто такое. Раз. Ну, типу, треба... Бляха, я, напевно, велику шпатлю взяв. Треба було менше, то зараз порозмазую по всій плитці. Мазанув, прибрав. Мазанув, прибрав. Мазанув. Я все зроблю. Можна і стіль шабашить. Я зрозумів, чим проблема. Я зрозумів, по-перше, що сапраўды вялікі я взяв, у мене вже пальці вже болять. Хоча, може бути, і з малим поболели. Ось весь час ти ось такі ось робиш рухи, і ось уже почали вже болеть пальці. Так что от объема, конечно, залез. По-другое, что... Вот эти моменты, вот это, конечно, треба сдирать. Увесь сдирать, так что будете, коли класти сами плитку, толькі поклали, заўсёды її одразу мийте, здымайте увесь клей, і он буде бачний. Я не зрозумів, чому мені одразу говорили, типу, що обов'язково здимай, ось чому, тому що він буде бачний, особливо, коли у вас буде
белая фуга, як у мяне, ён тады будзе добра праз яе так пролазіць. Колер. Рацей, ну, типу такие ось рухи. У меня, правда, тут не все так просто, потому что пиропады, ну вы же памятаете, что тут плитка, как там кажуть, ногой клал, подлога неровная, месяцами швы достатково типу широкие, глубокие, плитка може это самое, плитка пиропады поміж плитками, так что ось, так что як глядите агулом, типу як я роблю, да? Типу, просто ось як так треба, типу позапихував, протягнув. Да? Типу, запихиваем боком, протягиваем и нібито все пригоже. И, бачите, такая, конечно. Треба було помить одразу, ну, як єсть. Так що зараз докладу я ось так, позапихую. Потім пойду губкою протирати гэта все. І після того, як протру, ой-ой-ой, нечто я наробив. Дать крыху подсохнуть и уже отшлифовать сухой конинкой. И будет шики-брыки. Так, треба уже перестать, конечно, как-нибудь сам экономлю. И будет пригоже. Ну, добре, я вам уже покажу уже на финале, что у меня тут з этой всей историей трымалася. Ну, ось глядите, гэта я только что я уже все дофуговал, протер усё анучкой, ну не анучкой, губкой. Так что, коли будете класть, обовязково возьмите еще губку. И пожадана, конечно, каб она была плоская. Але у меня не плоская, у меня такая, типу, ладно, она у вядры. Есть моменты, что я казал, гэта тыя, где бачно, где... Что я говорю, что одразу прибираете клей плиточный. Бачите, вот это плиточный клей трычыць, и он не зафугаваўся. И калі нават ён зафугуецца, нідзе нейкі дробны час, бачите, яны будуць бачныя. Так что учитесь на моих помылках, а не на своих. Можете спокойно фуговать, смазать все боки, и оно все добро вымывается. Потом губочкой вот так раз влево-вправо. Так что я думаю, что в принципе бачный, я скажу, где эти моменты, где уже здратвенел цалком клей, але агулом, конечно, ну цалком, ну, мне подобается. Вышло нават добра. Я думаю, что будет горш. И добрая, и довольно хутка. Так что натискай лайки, подобайки, коли тебе так само подобається, як я заробив. Ну, ось тільки тут нечто, конечно. Писали мне, треба було починати з увоходу, каб пригажей було. Ну, слухайте, певно, що так і треба було робити. Ну, як есть уже. Ну, вы просто поглядите на гэтых наглецов. Один и другие. Пришли. Так что, это я на моей клубнице еду, ці ні? Ну, сусіди казали, що до їх приходять, а не ви їх там весь час нічто ядуть. Так ну, тут так усе поядуть. Бачили только, що пробігло? Ну, то у вас у городі зайчики. А тут вони все ядуть. Холера їх. Йоу, ну шо там, здоров. Так, вчора цілий день була залива. Сегодня уже пошел далее разбирать покрытие, там нечто бярвенні, фігенні. Що вам покажу? Ви ж бачили, зайці приходили. Я, правда, не зрозумів, ці зайці, певно, ж не ядуть клубниці. Видите? Объели. Бачите, цельно. И она была половка, одну съели, а другую покинули. Але зараз мы будем с вами спробовать перший урожай. Я еще клубниц не ел. Видите? А? Видите, якого померу? Просто дьявольського померу. Зараз, right now. Гразно, з градки. Ну-ка. Ну, це солодка. Ребята, вкусная.
Не дай бог. Пахнет. Так что где-то мяшчы нешта было. Ну ўжо пачынаюць спець. Пачынаюць спець. Глядзіце, якая яшчэ. Во. Не ўсе, конечно, зразумела, што ёсць і зялёныя, ёсць малыя, але во. А во. Гэта ці троху пагніла. Не, гэта ўжо поўна. Ну нехта, можа быць, да я дабраўся, а можа просто заліла вадой. Але слухайте, ну вялікая. Праз адну, бачыце, якія вялікія? Это ў параўнанні з маёй рукой. А, во, бачыце? Паелі. Ну, суседка кажа, што, наверное, за ўсё жабы. Ці жабы, ці смаўжы. Нехто з іх. Нехто з іх грызе. Ну што? Што вам паказаць? Што вам паказаць? Паваліў вось гэту частку. Бачыце, паваліў гэту частку. Але яна тут мацуецца, тут же у мяне ж типу упаў такая дроўніца, дрывятня. Крыху тут зверху зняў. Ну і вось буду, я, калі шчыра, не зусім разумею, з якога боку мне падысціся, з чаго пачынаць. Здаецца, як бы зверху трэба, але ж там такой сметніца. Можа буду па... Ну, цэлым бярвеннем я ж вам уже казаў, да? Вось я-то гэта бервяну, канешне, скінуць магу, напрыклад, да? Яно даўжынёй. Ну, я думаю, што метраў каля 6. Я магу гэта бервяну, канешне, скінуць, але куды? Я яго адзін потым нікуды не ўцягну, яно як ляжа, дык ляжа. Таму можна адразу рэзаць. Ну, гэта я яшчэ, можа быць, скіну парэжаны зямлі, а ўсе астатнія можна проста... На 3 часткі, пэўна, можа абразаць, вось так рэзаць, раз і два, і разбіраць. Ну, таму што цэльнымі іх пакідаць, я думаю, што сэнсу не тое, каб супер шмат. Чорт его ведаю, ўсё праблема ў тым, што я не ведаю, што з імі я потым буду рабіць. Ці спатрэбяцца мне такія даўгія, а калі не спатрэбяцца. Для того, яны могуць мне не спатрэбяцца, але зараз мне прыйдзецца гэтыя даўгія цягаць. А можна парэзаць меней, зараз будзе лягчэй, але можа мне потым спатрэбяцца. Разумееце, вось гэтыя пытанні раздзіраюць мяне надвая. Ну, в прынцыпе, ўсё, буду працягваць. Гэта доўгая справа, не буду там тут супер паказваць, як я кожную бервяну цягаю. Але вось... А, вось бачыце, это вось адсюль пачалося... Ну, я думаю, вы ўжо зразумелі, што вось адсюль пачалося падзенне хлява. Ну, вось яно нешта тут прагніла. Тут галоўныя бэлькі пачалі рыпацца, і ўсё парэпалася. Ну, гэтыя вялікія, яны яшчэ, в прынцыпе, добрыя, яшчэ трымаюць. Але ж, канешне. Ну, з гэтага боку яны такія паўзнішыя. Уся ў мяне надзея на тыя, што з таго боку, што я вам паказваў, вось з іх што можна будзе зарабіць. Вось гэтыя неблагія таксама. Нешта пойдзе на дровы, нешта пойдзе ў справу. Ось, так што буду працягваць. Ну, вось зноў пайшоў дождж. Што ты будзеш рабіць? Толькі распаліў, толькі пару бярвенняў парэзаў. Аля, што робіцца? Ну, што такое? Аля, скажы, каб дажджа не было. Скажы ім усім. Ну, падурылі. Вось бачыце, я так прывязываю, каб яна, калі што, магла ў хату забегчы. Але і не бегала там, нічога не рабіла. То яна ўжо пачала і фундамент капаць. Тут вялікі тэлевізор, бачыце, перад ёй яна дождж, глядзіць на вальніцы. Што хоча. Жух. Ну, уже пакрысе разбіраю. Я вам зараз так скажу, што вось гэта бервяно, не ведаю, нешта перашкаджала, не мог я яго папіліць. Слухайце, вось з яго ведаеце, што які-небудзь вертыкальна асноўную апору зрабіць. Ці тыпу ведаеце, там, напрыклад, вось это самае, вось дзе кут, так на вуглу паставіць, каб страху трымала. Ну, нешта такое, яна так фундаментальна, магутна глядзіцца. Веліч такі. Вось, я зрэзаў, а яна ляжала вось на гэтай шафе. Былы гаспадар, пэўна, яна пачала прасядаць, ці сцяна, ці што, ён сюды, карацей, шафу эту паставіў, на шафе гэтым бокам ляжала, я адпілаваў, дарэмна, што толькі не здымаў, яно як тут паляцела гэта бэлька здаровая, на ёй таксама пару бэлек ляжала, як всё бахнула, я яшчэ стаю гэты момант, стаю вось тут на лесвіцы, стаю на гэтай шафе,
і яшчэ вось так з пілою, адной ногой, карацей, як звычайна. Дык што, я вам скажу, што я, канешне, пашкадаваў яе пілаваць, але каб я сюды дапёрці, мне, прабачце за маю французскую, трэба было пропукаць брытанскі гімн, таму што вось выкладваў гэтыя самыя бярвенькі малыя і па іх цягнуў і вось нарэшце паклаў. Хай сохне, бачыце, это адзіны бок, это вось якраз на гэтай частцы. О, які гук! Чуваць, што не гнілое, таму што такі вібрацыя, такі гук ідзе добры, глухі па ім. Там вось яшчэ другая такая ж вялікая бэлька, але яна, падаецца, ўжо хужэй выглядае. Але ну, можа гэта толькі тут яна згніла, далей можа на добрае таксама адрэзаць. І што? І пакінуць, абавязкова пакінуць. Што-небудзь прыдумаю. Мы ж хочам рабіць гэту тыпу летнюю тэрасу, каб там можна было сядзець, пасмажыўшы шашлыкі, сесці, там гарбаты папіць, гасцей там вітаць. Дык таму я думаю, што там, калі ну не ў аснаванні, але можа вертыкальна паставіць, якія такія падпоркі пад лёгкі навес, пад страху, я думаю, што гэта будзе выглядаць вельмі так, ведаце, аўтэнтычна, вельмі так магутненька. Ну, мне, карацей, падабаецца. Всё. Это я пагаду склаў. Хай прасыхаюць, хай ляжаць. Гэта тыя хутчэй за ўсё, гэта ж таксама вось такая бэлька вялікая, вось яна хужэй, горш выглядае. Гэта, напэўна, будзе на дровы, ці можа проста спалю, хай пакуль тут ляжаць. Гэта я тут складваю якраз такі тыя, якія больш-менш. Яны, канешне, месцамі, ну, гэта яны ўжо падсохлі. Хаця, слухайце, як падсохлі, дык уже лепш выглядаюць. Я калі іх даставаў са сцяны, яны крыху месцамі былі такія, ці вільготненькія. Зараз яны крыху падсохлі, ну, гэта мох, это ўсё херня, гэта уцяпленне, это ўсё здымаецца, можна абгабляваць потым якім-небудзь гэтым самым састаўчыкам, якім-небудзь гэта ўсё прамачыць і будзе добра. Дык вось, гэта тыя, якія я буду пакуль захоўваць, добрыя, сухія, і з іх якраз такі, можа, гэту тэрасу буду складваць. Ну, тыпу, ведаеце, можа быць, я яшчэ не прыдумаў, можа, так, ведаць, пару слупкоў, уздоўж, можа, ці металічны уголок, ці што. Карацей, ці з гэтых бэлек будзе складвацца сама падлога, хутчэй за ўсё так і будзе, што будзе проста з бэлек выкладзена падлога, і на гэтай падлозе ўжо будуць, то бок, не дошкі, а вось якраз такі бярвені. На бярвенях ўжо будуць стаяць лавы, будзе стаяць стол. Слухайце, я думаю, што это можа выглядаць вельмі нават так і прыгожа, адпавядаючы усяму, што тут адбываецца. Колькі ж тут смецця, хочацца рукі і ногі падрываць гэтаму былому гаспадару, не былому, у якога я набываў, хлопца, якога я якраз таки набываў. Васіль, вітаю, я ведаю, што ты іншы раз глядзіш мае відэа, а паза мінулага гаспадара, ці паза мінула. Карацей, нехта тут такую сметніцу уже ў гэтых хлявах зараз. О, не проста в сэнсе, што сам салома, не, тут усё, абутак, бутэлькі, а яшчэ пэўны алкаш быў, потому што бутэлек шмат, абутак, адзенне нейкае, нейкія пакеты, нейкіх вяровак, ой, каравул, карацей, ну, калі ласка. Вот, трэба каму фасон, які фасон, шыкоўны, ну-ка. О, кры. Это еще уже и не советские, может быть, уже наших часов. Все это полю. Повольно сегодня горить, потому что целый день учора был дождь, тому все такое мокрое и горить гауняво. А яшчэ что я сегодня заробил? А яшчэ я сегодня Атлас, у нас же есть такая контора, яка займаецца перевозками, ну и до холеры маршруток. Я думаю, кто ездить за межи Минска на маршрутках, ведае добра. І, напрыклад, у Новогрудок гэта целый квест здабыць ты самы квіток на маршрутку, забыць месца на маршрутку. І вось сёння дапамагаў Катя і знайшоў, якраз там трэба было вось такая там фортачка ці на 4, ці на 4:30 трэба было знайсці, яны заўсёды месцаў няма. І я вось хадзіў, пілаваў, нешта разбіраў, заходзіў у хату, рэфрэшыў браузер, абнаўляў старонку, глядзеў і вось і нарваўся на 4 гадзіны якраз і хутенька заброню, так што сёння Катя прыедзе, хаця збіралася прыехаць учора. Я ўбачыў толькі што ў мяне яшчэ адна
камера треснула. У мяне іх тут 4. Ну вось, в адной ўжо шкла даўно няма. Одна ўжо трэснула, но яшчэ 2 жывыя. Ну хрен з ім, пакуль што жыве. Это вы только что чули, это яшчэ там нешта обвалілася. Так што даволі ўжо небяспечна хадзіць там под гэтымі бэлькамі. Я ўжо так баражу па краі. Ну, в принципе, то и все паку. А, так что ж распавядаў? Дык яна павінна была завтра, сёння ж чацвер, завтра пятніца, она павінна была завтра прыехаць, але ўжо прыедзе сёння. Таму што вось так атрымалася перахапіць маршрутку, і яна неяк там справы склаліся, і ўсё, чыкі-прыкі, і неяк так усё склалася, што карацей яна прыйдзе сёння. Вот малая. Неяк спакайнейшая, я вам скажу, стала. Хаця сёння рабіла падкопы. Пакажам. Вось, калі ласка. Гэта Аля дапамагала мне схаваць шланг. Ну, гэта яна так лічыць, што кажа, баця, трэба, кажа, траншейку табе тут выкапаць каля фундаменту, і туды шланг і укапаць. Так, Аля? Ты так і думала? Ну, конечно, ты ж толькі так і хацела зрабіць. Пайшоў National Geographic. Глядзіце, разворушыў! Мурашнік у сцяне. Іх проста процьма. Я думаю, што гэта... Тут трэба час, каб яны пабеглі адсюль. Усе збеглі. О, да, поели. Ужо другой бервянок, крыху карацей, 2,5 метры. Ну, ужо амаль не даў рады, таму што сёння сушэй, таму яна хужэй цягнулася, таму вось зрабіў такія ручкі. Нешта сонейка няшчадна паліць. Ну што, таварышы, во! Хана халяву. Собаки выходят такие, не зразумели, а где хлявок? Было ж раніца яшчэ нешта, нейкія сцены. Ну, конечно, не за один день. Толькі што дапілаваў апошнія бярвенні. І што я могу сказаць? Што я, конечно, нешта не разумею, чаму у мяне ўвесь час эту пілу цягне ўправа. Это, пэўна, простое, што яна пачынае это самае затуплівацца, але чаму менавіта ўправа цягне? Ну, зрэз, я не разумею. Але так ёсць. Ну все, вось бярвенчыкі. Слухайце, вось гэтыя такія неблагія, выбеленыя, высушаныя. З іх хутчэй за ўсё будзе рабіцца, якраз такі сам, ну не тэраса, як гэта правильно назваць, не веранда, тэраса, пэўна, калі вось можна сесці, дзе стол будзе стаяць, лаўкі, там, ну, калі госці, якія прыедуць. Ёсць варыянты, там у мяне ёсць гэтыя трубы азбеставыя, ну, типу, залить на вуглах, просто поставить, залить 4 трубы. А може іншыя якія варыянты ёсць? Вось у меня есть вялікія бярвені. Можа, як-небудзь можна іх пакласці просто на зямлю, можа, праз які-небудзь там, не ведаю, пра што-небудзь, пра тэхніколь какую пакласці, каб не гніла. Просто я так не хочу гэта капаць, нешта свідраваць, гэтыя слупы вось гэтыя выставіць, вось яны рэч. Так не хочу гэтым усім займацца. Хоць нейкі больш просты варыянт, тыпу, вось ёсць бярвенні, іх паскідаць паскласці, тыпу, вялікія уздоўж на іх, кароткія, ну, тыпу, такога тыпу, да? Толькі, ну, зразумела, шчыльна, падоўжыць, і вось гатовая падлога, гатовая тэраса. Адзін, я ж говорю, вось з нейкай базы, асновы, што зрабіць, вось гэта пытанне. Месца, мы ж с Катей ходим и такие, ну, типу, вау, у нас столько места. Потому что, ну, привык за столько годов глядеть на гэты хлеў. Я же весь час вось тут сцяна, вось весь час сцяна, вось тут пачыналася, и звычка, тут выходишь, и тут ничего нема. Разумеете? Тут уже дров, але ж іх трэба яшчэ парэзаць, іх же трэба пасекчы. О! А гэтае бярвенне яшчэ, вось бачыце, яны ж даўгія, іх жа таксама трэба ці рэзаць тут пад нейкі памер, ці цэльнымі вось так пакуль складваць, а гэта ж цягаць яшчэ, карацей, справа мора. Але ўжо на сёння ўжо, думаю, хопіць, ужо сонейка ўжо пераваліла, ўжо, пэўна, гадзін 4-5. Паедзем зараз у Новагрудак, трэба якого мяса ўзяць. Трэба пасмажыць святочны шашлык сёння. Ну всё, дзякуй, што глядзелі. Ну што, усім здароў у апошні раз у такой барадатай барадзе. Сёння я па-першае, даехаў у Мінск, па-другое, нарэшце я запісаўся да цырульніка, таму што трэба нешта з гэтай барадой рабіць. Ну што, прыехалі,
малые уже лежать. Няля опановала, бачите, опановала Пилипкин кут. Сам Пилипка на ложек узбился. Глядите, что вам покажу. Вы ж не ведаете. Вы ж не ведаете. Боже, я только что помылся. Бачите, який мені. Що у мене з бородончий. Глядите, що у нас есть. Жух. Ха-ха-ха. Сапраўдныя краты. Карацей, она выглядае вельмі, ну, типу, здоровая. Буйная такая, але ж, ну, гэта для Алі. Чым нюанс? Гэта зроблена спецыяльна для таго, каб мы маглі на першых парах, пакуль яна шчанюк у Мінску яе недзе пакідаць у хаце, каб яна не паела, тым болей, што яны бачыце, яна ўжо нешта там дзярэ. Тым болей, што мы, ну, яны з Піліпкам дагэтуль, ну, яна да яго нармальна ставіцца, Піліпка на яе раздражняецца. Таму такое вот месца зарабіў цесць. Василий Федорович, дзякуй вялікі, конечно, яна велізарная. Ну, тым, ну, у нармальным сэнсе, што якраз таки сабака не малы, каб ён все там спачуваў утульна. Адзінае, што зараз я, па-першае, спрабую яе прывучыць. Бачыце, я накідаў туды маленечкія шпынькі, каб яна, ну, заходзіла, сама ела і пачынала адчуваць сябе там у бяспецы. Па-другое, што мы ўжо зашлі, мы ўжо пару раз туды заходзіла, і я заўважу, карацей, вось гэтыя тут у рашоткі яна крыху шырэй, чым у гэтай частцы. Карацей, яна тут выйшла. Она просто выйшла, прайшла скрозь рашотку, таму трэба. Таму я паставіў тут вось гэту штуку, каб яна не праходзіла. Не думаю, што яна будзе аж выбіваць галавой праходзіць. Другое трэба, канешне, каб яна прывыкла. А я пакуль што буду складваць свой сетап. Бачыце, прывёз правадоў. Гэта адзінае, што мяне больш за ўсё раздражняе ў гэтых паездках, што з Мінска на хутар, што з хутара на Мінск, на тое, што ўвесь час мне трэба збіраць усе гэтыя свае цацкі і вазіць. Вазіць два маніторы, вазіць комп, вазіць там мікрафон, навушнікі, клавіатуры, мышкі. Можна, конечно, там... З клавіатурай добра, з клавіатурай мышкай можна разабрацца, зразумела, можна набыць, там пакінуць, але ж в прынцыпе, карацей, усё можна прадубляваць, там правады, нейкія яшчэ нешта, але ж усё роўна прыйдзецца вазіць пакуль маніторы, там комп. Это не самое зручное, але ж. Ну все, добра, я тады подрубаюся і буду пакрысе. Сёння буду рабіць гульнявыя навіны, а там уже як давайте я покажу. А там уже як вызвалюся, сёння яшчэ буду там стрым мы будзем ладзіць гульнявы па Ubisoft на відзіку. І ўжо там аўторак, серада, як я вызвалюсь, я адразу зраблю вам гэта відэа. Вось. Так што і у наступным відэа я ўжо буду прыгажэйшы, потому што ўжо зарос, конечно, як сабака лесніка. Я ажно адчуваю, мяне ажно ўжо есці незручна, ўжо на вусы трапляе, на бараду. Ну добра, усіх абдымаю. Дзякуй, што даглядзелі да канца і да сустрэчы ў наступных відэа.